Я пра Львоў магу, напэўна, гадзінамі казаць. Я з беларускага горада Бабруйска. Гэта на палове дарогі ад Менска да Гомеля, то бок 150 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Сям'я моя збольшага з усходняй часткі Беларусі, і гэта усходняе Палессе. В Украіне я апынулася ў самым канцы, у перадапошні дзень 2020 года, праз тое, што мае калегі, журналісты беларускага прэс-клуба былі арыштаваныя 22 снежня-грудня 2020 года. Это была адна з першых спраў і такіх кейсаў рэпрэсій супраць журналістаў беларускіх. Вось. І калі зразумела, што я нічым не магу дапамагчы сваім калегам і сама таксама застаюся пад пагрозай. І мой сябар проста сказаў, што я купляю табе квіток, табе проста трэба сказаць, ці ты ляціш заўтра, ці паслязаўтра. І я сказала, я лечу заўтра, у мяне быў дзень на тое, каб купіць валізу, выбраць рэчы, з якімі я прыехала. І тады яшчэ прыляцець у Кіев. Летела я ў нікуды, тут мяне сустрэў мой знаёмы, з якім мы былі асабіста не былі знаёмыя. Ён мяне сустрэў, завёз мяне ў хостел, дзе я сустрэла яшчэ іншых беларусаў. І мне напісала моя калежанка, якая была ўжо ў Львове, напісала мне, што яна зараз у Львове і каб я прыехала трышкі выдохнуць. І 3 студзеня 21 я ўжо была ў Львове. Мне дазволілі застацца тут у рэзідэнцыі для беларускіх рэпрэсаваных журналістаў. І першыя месяцы, канешне, я жыла як на валізах, бо думала, што ўвесь час, што я павярнусь. А потым, калі ўжо стала зразумела, што рэпрэсіі працягваюцца, пагром рэдакцыі працягваюцца, дзесьці ў жніўні ці серпні 21 года я вярталася са сваёй відпусткі маленькай на Кінбургскай косе. І калі я прыехала з Мікалаева да Львова, бачыла будынак вакзалу, я зразумела, што я павярнулася дадому. Ну і вось пачалась такая гісторыя маей любові са Львовам. І спачатку я не ведала, ці яна ўзаемна, гэта гісторыя, але зараз мне здаецца, што яна ўсё ж такі ўзаемная. Нейкага такого асаблівага такого маршруту няма. Гэта заўжды нейкая такая імправізацыя, так? Ну і, канешне, залежыць ад таго, хто прыязджае, у каго якія там інтарэсы, ці гэта беларусы, ці гэта украінцы. Для беларусаў у мяне ёсць ужо такі як маршрут беларускага Львова, бо тут шмат тапонімаў, якія павязаны з беларускай гісторыяй, з беларускімі нейкімі выбітнымі персонамі. Гэта і Міцкевіч, памятнік Міцкевічу, гэта і былы парк Касцюшкі, вуліца Касцюшкі, зараз гэта парк Франка. Гэта і сабор Святого Андрэя, дзе ёсць пагоні, я абавязкова пра гэта кажу, так? Корпус Львовскага універсітэта, дзе вучылася наша Элаіза Пашкевіч, наша паэтка. Зараз гэта яшчэ, напэўна, горка паўстанцаў на Лычакаўскім цвінтары, якія павязаныя з паўстаннем 1863-1864 года, як паплечнікі Кастуся Каліноўскага.
Зараз гэта, на жаль, яшчэ і магілы беларусаў на марсавым полі і на пасечнай. І там уже ёсць нашы сцягі нацыянальныя, якія лунаюць. Бывае так, што людзі пытаюцца, што гэта за сцяг, і як бы я даю такую як спраўку. Вот. Потым гэта любімыя заклады. Верменская адна з маіх улюбёных вулачак. Но вот тут і фацэт, і фацэтка, і дзыга, у якую я вельмі люблю заўжды зайсці і паглядзець, якая там новая выстава. Там човен, мой улюбёны дамініканскі сабор. Вось знову такі вуліца Фёдорова ці Федаровіча і кніжны гэты блашыны рынок, той же самы нацыянальны мастацкі музей, дзе я яшчэ хачу гэта як бы высветліць, але ёсць легенда, што Шэпціцкі сярод яго калекцыі была і калекцыя беларускіх слуцкіх паясоў. І час ад часу яна тут ёсць як бы у сховішчы, час ад часу яна выстаўляецца. Я калі знаёмілася з львівянамі, я ставіла пытанне, а як гэта жыць у Львове, ці як гэта нарадзіцца ў Львове, бо мне падавалася, што гэта такая нейкая такое асаблівае месца, асаблівы горад, які проста з самага змалку мусіць уплываць на тваё там адчуванне прыгажосці, нейкія такія асаблівыя фармаваць эстэтычныя там звычкі, так. Так, ёсць нейкія такія звычкі, гэта там хадзіць на нейкія падзеі музычныя, так. Чакаць, пакуль знаёмыя пачынаюць спяваць на Верменскай ці дзе заўгодна. Раней вось хадзіць у выкрыцця на дрыг, і калі там танчаць. Шукаць новыя месцы з кавай, бо я каваманка, і я вельмі люблю. І гэтыя невымушаныя размовы абавязкова. Тут не можна проста прыйсці і там добрый дзень, ці взагалі там увогуле маўчаць. Тут абавязкова вось гэтая не звычка, нават традыцыя абмену нейкай інфармацыяй. Гэта не такое нейкае такое дзяжурнае добрага дня, а там спакойнага дня там ці спакойнай ночы. То бок, гэта такое больш чалавечае нейкае стаўленне і кантакт на больш такім глыбокім узроўні. Ці, напрыклад, што мяне яшчэ падабалася, каля мяне ёсць аквамат, і тое, што на аквамаце не проста там таксама там нейкая інфармацыя, там колькі там вады ты заліваеш, а калі гэта раніцай, то там добрага ранку, калі гэта ўдзень, там добрага дня. То бок нават у аквамата больш нейкі такі контакт там з табой чалавечы. У мяне не тое, што была думка, у мяне была, напэўна, неабходнасць вырашэння сваіх праблем з дакументамі, і я была ўжо не тое, каб гатовая гэта зрабіць, але хаця б прынамсі я пра гэта думала. Гэта было ў канцы 23-го года. Але ўсё так абярнулася, што я ўсё ж такі вырашыла рызыкнуць і застацца. І нават праз тое, што я дагэтуль гэтай праблемы не вырашыла, але я ніколі не шкадавала пра тое, што я засталася. І больш за тое, тыя людзі, якія ўсё ж такі былі вымушаны з'ехаць знову такі праз праблемы бюракратычнага кшталту, яны дагэтуль кажуць, што у Львове засталося іх сэрца. І ў Львове яны адчуваюць сябе дома. І гэта не адна, не две нават гісторыі. То бок я ведаю шмат людзей, якія з'ехалі з Львова, але дагэтуль проста
яны сумуюць. Ну, проста, напэўна, любіць гэты горад, прыходзіць на нейкія падзеі, хадзіць па выставах, ушаноўваць там памяць людзей, якія жылі ў Львове, і якіх я нават кагосьці я сустрэла, кагосьці я нават не паспела сустрэць, але вось гэтая любоў, якой людзі дзеляцца са мной і распавядаюць мне гісторыі пра людзей, з якімі я ўжо не пазнаёмілася. І ў мяне такое адчуванне, нібы я таксама ведаю гэтых людзей. І там традыцыя, напрыклад, там збірацца на пачатку студзеня-січня у Шевчэнкаўскаму гаю і ушаноўваць памяць Астапа Лазынскага, якога я не ведаю, але у мяне такое адчуванне, што ён ёсць у маім жыцці. І так вот ці Евгена Гулевіча, якога таксама я не ведала, але столькі знаёмых яго ведаюць і любяць, што мне таксама ёсць адчуванне, што я была знаёмай, я была нейкім чынам прычетна да гэтага чалавека. Вось, і менавіта на дзень нараджэння Львова мне хочацца проста напісаць такое эсэ, як прызнанне у любові да Львова. Бо я проста ўзгадваю, колькі людзей ён мне падарыў класных, новых, так? Колькі новых нейкіх адчуванняў, уражанняў, кахання. Вось, мне проста хочацца нейкім чынам вымавіць гэта. Тое, што я сваё жыццё будучае звязваю з Львовам, гэта ўжо на 100%. Я проста не ўяўляю, як я магу жыць у будь-якім іншым месцы. Гэта мой горад. І калі раней у мяне нават з Мінскам, які нібы родны мне, у якім я вучылася, у мяне ўвесь час было адчуванне, што ён мяне як выштурхоўвае сабе. Так, вось нешта такое было. А са Львовам у мяне такое адчуванне, што ён проста адразу мяне прыняў, абняў. І проста я зараз як на хвалях вось гойдаюся, ён мяне кудысьці нясе. Слухай, такое, то бок я беларуская львівянка. Тут прайшло, канешне, 5,5 гадоў жыцця. І вельмі такого жыцця, якое, напэўна, для кагосьці хапіла бы прям на ўсё жыццё. Але так, я адчуваю сябе ўжо часткай гэтага горада, і я пішу пра гэты горад, я шмат даследую, і толькі тут зразумела, наколькі гэты горад паўплываў на беларускі рух, на беларускі ідэнтычнасць, бо тут друкаваліся кніжкі на беларускай мове, тут шмат нашых дзеячаў былі таксама часткай жыцця культурнага, так, тут беларусы тут вучыліся. То бок на беларускую ідэнтычнасць, для беларускай ідэнтычнасці Львоў мае, я не ведаю, напэўна, пасля Вільні гэта другі такі па значнасці горад. Хтосьці са мной можа паспрачаецца, але для мяне гэта так. І напэўна, так, зараз я львівянка. Я думаю, што у мяне наперадзе яшчэ такі як бы шлях даследавання гэтага горада і нейкага убудавання сябе ў гэты кантэкст львоўскі. Таму я у былым, у сваім мінулым я бабруйчанка і недзе мінчанка, але калі я ўвечары проста выходжу ў цэнтр, я ўжо сустракаю такую колькасць знаёмых, як раней я сустракала ў Менску. Напэўна, гэта быў бы ці нейкі такі мудры дзядзька ці дзядуля, бо я часта тут бачу такіх вось, маі кумы ідуць.
І гэта таксама адказ, бо у Беларусі ў мяне не было кумоў, а тут у мяне ёсць. Ну, ці можа быў хтосьці кшталту у вас Ромы, такі добры, у якога заўжды ёсць нейкія цікавыя гісторыі, да якога можна проста падысці, абняць, дзесьці паплакаць, распавесці пра тое, што было добрага за дзень, што было дрэннага за дзень, выпіць нейкі такі кілішок, напрыклад, там ці настоянку. Ну, такое, як па-беларускі, утульнае, зацішна, вот штосьці такое. Усё адбылося неяк выпадкова. Я ніколі не думала, у мяне ж спачатку не было думак, што я тут апынуўся, так, але так сталася, што я ўсё ж такі тут апынулася, а потым я зрабіла выбар адсюль не з'язджаць. Таму зараз для мяне гэта маё месца, гэта мой горад, я яго адчуваю. Як бы гэта зараз трагічна не гучала, але зараз тут ёсць магілы, на якія я хаджу, якія ўжо, ну, яны тут ёсць, і я нікуды ад іх не падзенуся. Так што вельмі спадзяюся, што мая гісторыя тут, ну, прадоўжыцца.